Прагне прыгодаў. Еўрарадыё. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мой сённяшні госць – лідар Беларускага нацыянальнага кангрэса Мікола Статкевіч. Мы са спадаром Міколай адразу выбачаемся за крыху спазнення нашага стрыма. Да, невялікая затрымка атрымалася. Не сакрэт, тэма нашага абмеркавання 25 сакавіка, дзень волі, 100годдзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Сходу так, спадар Мікола, вы сёння пойдзеце на пасяджэнне аргкамітэта? Зміцер, на пачатку я павінен пачаць з таго, што ў Беларускага нацыянальнага кангрэса кіруючы орган Рада, дзе 21 сябар, і яны маюць роўныя правы. 14 прадстаўнікоў рэгіянальных кааліцый і 7 прадстаўнікоў агульнанацыянальных арганізацый. Так што, каб мои калегы кажуць, выбачайце, што я перабольшыў вашыя... Так, мне чалавек сціплы, мне большага не трэба. Цяпер, безумоўна, мы працуем, нам удалося ўтварыць агульны аргкамітэт, і мы выконваем все яго рашэнні, і папярэдняе рашэнне было склікаць аргкамітэт сёння ў 18:00, і, безумоўна, я пайду, я думаю, мои калегі пойдуць, хаця я чуў тут, што адзін з намеснікаў старшыні аргкамітэта чамусьці взял аднаасобна, паспрабаваў яго адмяніць. Старшыні Радзіма Гарэцкага некалькі намеснікаў, і нават і сам старшыня не мае права адмяніць калектыўнае рашэнне. Таму мы прыйдзем, аргкамітэт будзе мець кворум, і ён прыме тыя рашэнні, якія здаюцца зараз відавочнымі. Адна частка людзей вырашыла, што на дзень волі павінна быць святкаванне па сцэнару, які прапанаваў Мінгарвыканкам. Ля опернага тэатра на пляцоўцы канцэрт з мітынгам. Другая частка, і ўжо анансуецца, што будзе шэсце, там збор на плошчы Якуба Коласа і гэтак далей. Що ж такі, пра што тады дамаўляцца на аргкамітэце, калі ўжо і адны, і другія вырашылі, як яны будуць што рабіць? Я думаю, што вы тут даруце, мабыць, в сілу неведання дэталяў або некая дэзінфармацыя мэтанакіравана, не зусім дакладна выказаліся. Аргкамітэт вырашыў. З гэтага мы сыходзім. У студзені месяцы аргкамітэт рашэнне было прынята аднагалосна, 13 прадстаўнікоў сябраў 13 арганізацыяў падпісалі адпаведную заяўку. Потым, больш за тыдзень таму зрабілася вядомая прапанова ўладаў памяняць, паставіць нас перад выбарам, каб мы пагадзіліся на мітынг-канцэрт у оперным або каля Янкі Купалы, помніка, але ўзамен адмовіліся ад шэсця. Аргкамітэт на сваім паседжанні тыдзень таму не прынял эту ультыматум. Мы прапанавалі, мы пагадзіліся, мы пайшлі на кампраміс, мы пагадзіліся на оперны тэатр, мы пагадзіліся і далі паўнамоцтвы нашай перамоўнай групе, якую мы абралі, мяняць маршрут шэсця нават ад Якуба Коласа да опернага, але мы настойвалі на тым, што маршрут для нас павінен, это прынцыпова, пачацца з плошчы Якуба Коласа. Зараз стала вядома, што нягледзячы на гэтае рашэнне 4 арганізацыі з 13, якія падавалі заяўку, чыя прадстаўнікі падавалі заяўку, працягнулі сепаратныя кантакты з уладай і дамовіліся з імі, і ўлада скасавала нашу агульную заяўку. І яны тут же падалі сваю заяўку на оперны тэатр, улада яе тут же прыняла. Шкада, бо я был упэўнены, што калі мы будзем захоўваць еднасць, мы атрымаем і шэсце, і мітынг-канцэрт каля таго ж опернага тэатру. Бо я крышку ўжо ведаю сітуацыю знутры, не да таго ўладзе, каб ісці на канфлікт. Але вы выключаеце варыянт, што адмовілі я дакажу да канца ўжо. Так здарылася, што мы атрымалі пакуль што толькі адну частку нашага святкавання. Але гэта прыкра,
Вось, асабліва за палітыкаў, калі маладыя людзі, прадстаўнікі грамадзянскіх ініцыятыў там хочуць свята, якія займаюцца культурніцкімі праектамі, гэта толькі ухваляю, але ў палітыкаў іншая функцыя. Ну, не варта ісці да гэтых чыноўнікаў, якія толькі што мачканулі, даруйце за выраз, на мясцовых выбарах гэтых самых, хто да іх пайшоў. Але справа зроблена тут уже, казаць няма чаго, значыць, нам прыйдзецца часткамі выціскаць з улады тое, што маглі падтрымаць цалкам. Мітынг-канцэрт у нас уже ёсць, ну што ж, не кепска. Цяпер, значыць, трэба працягваць, даціскаць шэсцем. Справа ў тым, што ўлада тут яшчэ нам адну такую гнюснасць зрабіла. Яна перанесла час пачатку мітынгу-канцэрта, сумясціўшы яго з пачаткам шэсця, якое мы планавалі ад Якуба Коласа. Наш план тут цалкам лагічны, які мы сёння прапануем аргкамітэту. Першае, памяняць час збора на Якуба Коласа. Я не ведаю, наколькі аднесці, каб людзі маглі паспець на канцэрт. Другое, падаць заявку. У нас яшчэ ёсць час, 4 дні. Падаць яшчэ одну заявку з улікам тых недахопаў, бо там чамусьці з адной партыі жанчына аказалася са спагнаннем на працягу года, і это была нагода. Я не ведаю, чаму я туды накіравалі. Так, вось. Ну, каб такіх людзей не было, падаць іншую заявку. У гэтай заявцы мы ўжо мусім абмінуць гэты кавалак каля сквера Янкі Купалы, бо там яны падалі заявку на маленькі пераход, бо калі две заявкі на одно месца, гэта ўлада атрымоўвае законную легальную магчымасць адмовіць абодвум. Так было 2 гады таму, калі я з разам Анатоліем Шумченко падалі заявку на марш індывідуальных прадпрымальнікаў, а праз 5 дзён Анатолій Беська падаў на тое самае месца на той жа час. І нам абодвум адмовілі. Так што мы выберем маршрут, улічым усе недахопы, падамо заявку, новую заявку і будзем даціскаць іх на другі кавалак шэсця. У любым выпадку, я думаю, што гэта можа дапамагчы заявке калегаў на той кавалак. Кавалкамі даціснем, нікуды не дзенуцца. А калі да канца не даціснем, ну што ж, збярэмся і пойдзем на месца святкавання. Будзе праход да месца святкавання. Але яшчэ раз скажу, прынцыпова, каб у гэты дзень традыцыйнае шэсце адбылося. Калі ўсё ж такі ўлады пагодзяцца вось на гэты шэсце кавалак, як вы кажаце, вы пагодзіце на удзел у ім? У нас ёсць рашэнне аргкамітэта, якое ніхто не адмянял, пра шэсце з Якуба Коласа. Калі ім дазволяць, а нам не, тады будзем, мабыць, я буду прапановваць такі план. Мы збярэмся на Якуба Коласа і пойдзем да месца збора той дэманстрацыі, а потым разам пройдзем да опернага тэатра. Кавалкамі выціснем. Не разумею гэтай істэрыкі, гэтых эмоцыяў, публікі, якая не в курсе, якая не удзельнічала ў працы. Але паверце, мы хочам, каб все было легальна, нармальна, прыгожа, годна, каб было свята. Дзякуй, мы перарвемся на невялічкую паузу. Мікола Статкевич, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Гаворым пра планы на 25 сакавіка. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка. 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Добрый день, при микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на короткі інфармацыйны выпуск навінаў. Новым міністрам спорту і турызму стаў Сергей Кавальчук. Паводле такога кадравага рашэння прыняў Александр Лукашенко сёння 5 сакавіка. З 1989 по 2004 год Кавальчук служыў ва ўзброеных сілах Беларусі. З 2004 года быў супрацоўнікам службы бяспекі прэзідэнта. Былы міністр унутраных спраў Юрый Сівакоў каментуе гэтае прызначэнне і адзначае, что министр, на его думку, не повинны добро бегать. Министр сам не прыгает, он сам не бегает. Он создает условия для тех профессионалов, которые занимаются конкретным видом спорта. И как тренеры, и как чиновники и так далее. Вот если это человек понимает и на первом этапе
не мешает работать тем, он уже соответствует своей должности. Распавіў Еўрарадыё Юрый Сівакоў, міністр спорту і турызму ў 2003-2005 годах. Нагадаем, што папярэдні міністр спорту Александр Шамко прыйшоў з міністэрства па надзвычайных сітуацыях, дзе меў пасаду генерал-майора. Лукашенко сёння чарговы раз адзначыў, што спартовыя перамогі – гэта своеасаблівая ідэалогія, заявіў ён. Целаахоўнік, сілавік, ратавальнік, каго прызначалі міністрамі спорту ў Беларусі, чытайце ўжо цяпер на euradio.fm. Дзяўчынка, якая хварэе на адзёр у Ваўкавыску, пайшла на папраўку, распавяла Еўрарадыё Вера, мама дзяўчынкі. Некалькі дзён таму стала вядома пра выбух адру ў Ваўкавыску. Па афіцыйнай інфармацыі захварэлі 2 дзяцей і 3 дарослых. Дачцы Веры 1 год і 2 месяцы. Яна не была прышчэплена ад адру. Адзёр спачатку нагадвае звычайную вострую рэспіраторную інфекцыю. Мінулым годзе ў Беларусі быў толькі 1 завозны выпадак адру. Больш інфармацыі чытайце, слухайце і глядзіце на euradio.fm. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мой сённяшні госць Мікола Статкевіч. Мы працягваем абмяркоўваць планы на 25 сакавіка святкавання стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Спадар Мікола, я пачну, можа быць, другую частку нашай размовы з каментароў, толькі моцна не біце мяне, калі што. Ну, это ж не вы. Да, я, значит, первый комментар Миколай Верамеенко. Ну, такі вот, пачну, відаць, са самага такога, ну, сур'ёзна. Колькі вам заплатілі грошай ФСБшныя куратары за правакацыі на Дзень волі? Ніколькі. Зразумела. Так, пытанне ад Сергея Михалёва. А можно как-то без гэтых дурацких шэсцей, хочется свята, а не хаджэння по улицах? Разумею ваши пачуцці. Прыходзьце адразу на канцэрт. Мы нікога не прымушаем. Это нават дзіўна, это эмоцыі людзей, якія не хочуць ісці на шэсце, супраць тых, якія гэта шэсце хочуць. Калегі, у вас ёсць уже санкцыянаваная мітынг, канцэрт. Прыходзьце туды і святкуйце. Але абражаць тых, хто пойдзе на гэта шэсце, каб Мінск хаця б пабачыў наша свята, а не толькі там за дрэвамі, я просто не разумею вашых матываў. Ну, яшчэ я дадам, што ўсё ж такі ёсць спадзяванне, што будзе задаволеная заявка ці зварот на шэсце, хаця б той кавалак шэсця не цалкам увесь маршрут, які прапануе прайсці спадар Мікола ад плошчы Якуба Коласа, але ад сквера Янкі Купала і да Оперна шэсце ўсё ж такі магчыма яшчэ будзе. Ёсць зварот. Тут Андрей Шырвель пытаецца, і ў прынцыпе я таксама хацеў гэта задаць, ну, па-іншаму крыху, але сэнс такі ж. Так, альбо для Статкевіча і свята без затрыманняў гэта не свята. Ну, крыху па-іншаму, калі вот спытацца, вот як вы лічыце, ці ўсё ж такі ці не атрымаецца так, што ну, вы несанкцыянаваным шэсцем справакуеце ўлады на нейкія вот такія сілавыя метады? Уладу асабліва нават не трэба правакаваць, калі яна лічыць неабходным, яна затрыманні праводзіць. Калі яна лічыць, што іх гэта невыгодна і вельмі дорага каштуе, яна іх не робіць. Мы спрабуем дамовіцца. Я думаю, што дзякуючы нам і нашай пазіцыі гэта пляцоўка ў цэнтры вам дадзена. Каб не было нас з нашай гатоўнасцю святкаваць незалежна ад пазіцыі ўлады ў цэнтры горада, то хадзілі б і далей на свае бангалоры. Як прывыклі там уже Бог ведае за колькі гадоў. Вось. Зараз мы дамагліся, рэальна дамагліся гэтай пляцоўкі. Калі это было, каб улада бегала за намі, інтрыгавала і казала, вот, возьміце там пляцоўку для свайго свята ў цэнтры Мінска. І зараз мы спрабуем дамагчыся другой саступкі. Хай нас сказаўшы А, скажа Б.
Як вы лічыце, чаму вот 25 гадоў улада не шла ні на якія саступкі, не давалі нормально адсвяткаваць у цэнтры горада дзень волі той же самы, і сёлета раптам, асабліва пасля такога брутальнага разгону акцыі ў мінулым годзе? Улада б не пайшла, па-перша, ні на якія канцэрты там і так далей, калі б сацыяльны градус быў такі, як год таму. Калі народ просто выходзіў супраць улады. Народ, якому даруйся по барабану наши там святы і так далей. І выйшаў, дарэчы, надаўшы новы сэнс, сучасны сэнс, новае гучанне таму святу 25 сакавіка. Зараз такога нема. Але ёсць іншае. Узмацняецца ціск з усходу, і ўлада мусіць адступаць на захад. Калі яна в 100-ю гадавіну незалежнасці, при тем, что Маккей там уже все уши там прожужжал, там, что мы за независимость, там, помогите нам, Россия наступает. Коли улада в 100-ю гадавину незалежности учинит тут некие там затрымания, там, побоища, то гульни на заходе уже не будет. И тогда безоборонными опынутся без маневра на усход. Тому улада мусит домовляться, бегая за этими пляцовками, але она вельми боится шэсця. Вельмі боится шэсця. А яны традыцыйныя шэсці павінны быць, потому что, разумееце, шмат людзей з вялікімі праблемамі, сацыяльнымі, шмат тых людзей, якія выходзілі год таму, яны назіраюць за нами. Яны глядзяць, вот вы нас год таму позвали, мы пайшлі за вами, под ваши сцягі пайшлі. Ваши лозунги мы скандавали. И вот год пройшоў, як тут людей малацілі. И что робіце вы? Вы в загончику святкуеце, гэта добра, хай оно будзе якаюсь. Але там нават ніводнага лозунга не пропусціць ОМОН недозволеного. Магчымасць для таких людей, хотя я еще раз скажу, шэсце будзе святочным, але магчымасць для таких людей прийсці і некі лозунг падняць, мы его забирать не будем. Каб Беларусь убачила, что мы яшчэ за яе. Потому что, даруйте, можем выходзіць дзясяткамі тысячаў, але незалежнасць не будзе гарантавана, пакуль большасць не падтрымае тыя партыі, тых палітыкаў, якія за незалежнасць. Бо мы уже былі в такой ситуации в пачатку 90-х. Ходили цудоўна, десятки тысяч сцягі, а потым люди пошли на сумленныя выборы, і каго яны выбралі. Давайте мы послухаем меркаванне Дмітра Дашкевіча. З ім мы сёння раніцай гаварылі таксама на гэтую тэму, чаму немагчыма акцыя без шэсця, шэсця без акцыі, наадварот. Калі ласка, послухаем. Никто не адмаўляе, что на День воли палітычны складнік. Чаму і не будзе? Апозіцыйныя партыі падаюць заявку, апозіцыйныя партыі там выступаюць, пра нешта гаворыць. Што гэта, не палітычны складнік? Это ж не канцэрт там поп-зоркі нейкай пры Лукашэнкаўскай. Гэта палітычны складнік, натуральна. Мерапрыемства пад чырвона-белымі сцягамі. Это што, не палітычны складнік? Але ў сённяшняй сітуацыі больш важна правесці, калі уже все тут кажуць, і Статкевич там, тут мы на коне незалежнасць, тут все, трэба все сілы, барацьба пад пагрозай. Што больш важна, правесці несанкцыянаванае мерапрыемства, там з разгонам ці без разгона у 1000-2000 чалавек, ці пастарацца сабраць 10-20 тысяч на дазволеныя мерапрыемства санкцыянаваныя. Што важней больш? Для таго, каб у свядомасці грамад замацавацца, для таго, каб тым всім тут чорнасоценцам, якія ў Беларусі толькі чакаюць моманту, як рвануць, прадэманстраваць, што ёсць альтэрнатыва. Што важней? Вот люди некаторыя лічаць, што важней, яны ўмацуюць незалежнасць, калі збяруць там 300 чалавек, ці нават там 1000 і пройдуць несанкцыянаваным шэсцем. Я лічу, што гэта бздура. Хадзілі дзесяткі гадоў несанкцыянаванымі шэсцямі. Але ніколі не было, на маю памяць, ніколі не было магчымасці в цэнтры горада сабрацца санкцыянаваным мерапрыемствам. И была логика, коли там забороняли и одно, и другое, тогда уже, конечно, давайте, мы тут ходили, кричали, бо іншого варианту не было, как выйти и несанкционованно выгукнуть «Живи Беларусь». Теперь есть вариант такой и для людей, которые, уже не могут себе дозволить так ходить. Я не могу себе дозволить там с двумя малыми детьми на руках ходить так, как может себе дозволить Статкевич, например. И он лічыць, что вот тут все здрадники астатніх, хто зараз не можа пайсці і загрузіцца на пару гадоў. Я, калі вырашу загрузіцца на нейкі тэрмін, я буду разумець, дзеля якой мэты і дзеля чаго гэта рабы, а не в шэсцях людзей, якія, я перакананы, ўжо самі не разумеюць, для чаго і куды ходзяць. Вось такое меркаванне спадара Дашкевіча. Ўсё ж таки, пытанне застаецца. Што важней для таго, каб прадэманстраваць? Слухайце, я уже стаміўся паўтараць адно і тое ж.
мы хочам, каб было і мітынг-канцэрт, і шэсце. Я нікога не лічу здраднікам, хто не пойдзе на шэсце. Ужо мітынг-канцэрт по-любому ёсць. Все, нормально. Але ёсць большасць аргкамітэта, якая вырашыла, што патрэбна шэсце. Я уже там спісал кучу постаў, тлумачучы гэта, не хочу паўтарацца. І тут альбо нема. Мне здаецца, ад альбо нехто ўтварае чыста штучна. Ёсць і. Але кожны можа выбіраць. Я ніводнага разу не сказал за ўсё сваё жыццё чалавеку, прыйдзі на шэсце, на дэманстрацыю, нават санкцыянаваную. Я заклікаю увогуле, але тут павінен вырашаць кожны чалавек. Тым больш на несанкцыянаваныя. Ніколі, ні партыі, ні сябрам не сказал, прыйдзі заўтра. Ніколі. Кожны выбірае сам. І ніколі не папікнуў ніводнага чалавека, што ён там не быў. Калі ласка, прыходзьце на мітынг-канцэрт, але калі ёсць жаданне і адчуванне неабходнасці, то прыходзьце спачатку на шэсце. Я думаю, што супрацьпастаўляць тут гэта нека падмена, некі фінт, невядома з якімі мэтамі. Добра, давайте не будзем, і сапраўды не трэба нешта там супрацьстаўляць, але ёсць такое таксама меркаванне, калі шэсце ўсё ж таки будзе недазволенае, вы ўсё адно на яго прыйдзеце, прыйдуць іншыя людзі, пачнецца разгон, пад гарачую руку разгоняць усіх, і хто на дазволеным, і хто не на дазволеным. Даруйце, паміж імі такая адлегласць, калі нас уже кажуць, дазволяць нам дайсці на некалькі соцен метраў да канцэрта, то я думаю, што ўжо чапаць сэнсу не мае. Это ўжо занадта гіпатэтычная сітуацыя. Ведаеце, што я вам скажу? У чым праблема гэтых усіх эмацыйных ацэнак? У чым сапраўдная прычына? Бо было шмат шэсцяў перад гэтым несанкцыянаваных. І я кожны раз, як толькі яна аб'яўлялася акцыя, у сеціве пачыналася хаос, напады, абразы тых, хто хоча выйсці, з боку тых, хто ісці не збіраецца. Такое уражанне, што тым ліку патрыёты не хочуць, каб пад нашай сімволікай, з нашымі лозунгамі і мэтамі збіралася шмат людзей. Я это тлумачу адным. На жаль, скажем так, у чалавека, у кожнага сапраўды сілы не бясконцыя. Чалавек можа іншы раз набрацца сілу, выйсці, палічыць неабходным, не. Але, так бы мовіць, калі адзін раз у год на Бангалор і я выходжу, і я круты, я дэмакрат, патрыёт, а калі некалькі разоў на год, а я не магу выйсці, розныя прычыны, не абавязкова страх, там, дзеці, праца, то атрымоўваецца, што я, даруйце, сцыкло. Тады лепш хай Статкевіч, гад. І тады перад кожным гэтым я спрабаваў логіку зразумець, перад кожнай акцыяй пачынаю гэта, і кажу, людзі, не хадзіце, чым праблема? Не, яны не проста не хочуць пайсці, яны хочуць сарваць, каб прыйшло менш людзей, і потым ха-ха-ха, пад бела-чырвоныя белыя сягі на несанкцыянаваную акцыю, там, на 8 верасня прыйшло мала людзей. Гэтыя паводзіны, это, даруйце, Фрейд. Тут я дапамагчы не магу. Піша Максим Комлік, просто не пытанне, а просто так, вам два словы. Моцны мужик. Сапраўды пайсці на несанкцыянаваны мітынг гэта прыкмета моцнага мужика, а пайсці толькі на мітынг гэта не праявіць мужнасці, гонар. Я б гэта не супрацьпастаўляў. Максим, дзякуй. Я думаю, што вы мелі на ўвазе крыху нешта іншае. Таму што нехта павінен трымаць сцяг. Палітычная апазіцыя, яшчэ раз скажу, я не блытаю палітычную апазіцыю грамадскай ініцыятывы. Розныя дзялянкі грамадскай ініцыятывы павінны хадзіць да чыноўнікаў, выступаць там за сімволіку, мову, курапаты, там пісаць петыцыі. Палітычная апазіцыя павінна змагацца супраць дыктатуры, за дэмакратыю, за правы чалавека. Калі гэта змаганне публічнае сціхае, бо гэта імітацыя удзелу ці па выбарах, гэта не змаганне, то людзі разумеюць, што наша ідэя слабая, яны атасамляюць ідэю і чалавека. І глядзіце, з 11 па 15 год ніводнага мітынга ў цэнтры Мінску. І да чаго прывяло? Рэйтынг інтэграцыі з Расіяй удвая.
колькасць беларусаў, якія ваююць за русский мир на Донбассе утрая большая, чым тыя, хто ваююць за Украіну. З дэмакратычных патрыятычных партыяў пачалі пераходзіць актывісты ў арганізацыі рускага мира. У нас зваротны ў народнай грамадзе працэс. Мы адтуль забіраем людзей, таму што яны бачаць моцных людзей, і яны тады пачынаюць верыць, што ідэя моцная. Калі мы будзем слабыя, мы можам займець там колькі завгодна канцэртаў там, і, мабыць, бо яшчэ там і сцяг, і все, але потым прыйдуць выбары, і мы ўсё гэта згубім, як уже это было. Таму давайте падзяляем тыя, хто назваў сябе палітычнымі лідарамі палітычных партый. Вас ніхто не прымушаў, вы самі хацелі. Трымайцеся, трымайце, стойце годна і плаціце за это. А што рабіць? Все ж таки, вот вельмі шмат людзей, піша той же Андрей Шильвель, піша: я хадзіў на дазволены Бангалор, а на умоўна забароненую Кастрычніцкую не хадзіў і не пайду. І пытаецца, так для Статкевіча 100годдзя БНР гэта свята ці акцыя пратэста? Я думаю, гэта свята, якое вымагае годнага святкавання і якое не павінна падарваць рэпутацыю, аўтарытэт тых, хто святкуе у вачах большасці беларускага народа, які будзе вызначаць ўсё ж такі ўрэшце рэшт нашу будучыню, у народа, якому зараз не да канцэртаў, не да святкаванняў. Таксама ўсё ж таки вот свята ніякім чынам без такой палітычнай складніка у выглядзе шэсця не можа прайсці. Вот калі ўсё ж таки ладзіць несанкцыянаванае шэсце, столькі тэм у грамадстве для того, каб выйсці на улицу, тыя ж самыя маршрутчыкі, вот самая свежая тэма. Прыходзьце. Вот кажуць, чаму не скарыстаць гэтую тэму і выйсці на недазволены? Мы не будзем забіраць у вас плакаты, але маеце на ўвазе. Як дойдзеце да канцэрта, туды не пусцяць з такімі плакатамі. А у нас можна. У нас святочнае шэсце, але мы нікому не забіра. Заўсёды гэта было свята. І людзі заўсёды прыходзілі з тым, што іх хвалюе. Дзень волі – гэта магчымасць вольна выказацца таксама. Мы там не будзем заклікаць там на баррикады, там і злачынны рэжым там асабліва асуджаць. Але калі у вас є што набалела, і вы хочаце прыйсці і прайсці разам з намі, то, калі ласка, прыходзьце. І яшчэ, Зміцер, даруйце, што вы ўсё так каркаеце, недазволена, недозволена. Яшчэ не ўсё скончана, мы ціснем. Ну так, я нагадаю, што сапраўды зварот, уже не заява, а зварот, якое удакладняў Рыгор Кастусёў у Мінгарвыканкаме на шэсце ляжыць, на яго пакуль адказа няма. Магчыма, ўсё зладзіцца. Не, будзе заяўка, яшчэ раз, я думаю, я прапаную, будзе заяўка ад аргкамітэта, ось, 4 дні яшчэ ёсць, на шэсце ад плошчы Якуба Коласа. Я ўжо казал, яшчэ раз паўтараю. І вы ўпэўненыя, што даціснеце ўлады? Я думаю, дзякуючы этой заявке, вот это вот могуць дазволіць ад Янкі Купалы, прасці, так, мінімум. А магчыма, так, таму што я ўладу хочу папярэдзіць, у нас там заявка будзе, она так зігзугам. Я буду прапановаць да плошчы Перамогі, а потым там па Кісялёва, Куйбышева, каб не заходзіць у заявцы, не падаваць заявку на Янкі Купала, бо дзве заявкі на одно месца, яны касуюць абедзве. Але калі нам не дазволяць, то мы пойдзем проста прямым шляхам. Таму лепш, калі вы баіцеся там, каб не было нічого-небудзь такога, а яны вельмі баяцца, калі людзі набліжаюцца там да святого для іх месца, то давайте дамаўляцца, вось, зробім круг і пойдзем адразу на канцэрт. Чым праблема? Свята ж, што вы так? Так што спадар Мікола ўсё ж таки запрашае на канцэрт. Спадзяемся, што заяўка будзе задаволеная. Мікола Статкевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Прыходзьце, хто куды сам для сябе выберэ. Абсалютна так. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.